Беларусь мае багатую і цікавую гісторыю, якая пакінула нам выдатную гістарычную і культурную спадчыну. Каб захаваць яе для нашчадкаў, а таксама звярнуць увагу людзей на праблемы захавання і абароны нашай культурнай спадчыны, супрацоўнікі краязнаўчага музея 18 красавіка далучыліся да святкавання міжнароднага дня помнікаў і гістарычных мясцін. 18 красавіка адзначаўся міжнародны дзень аховы помнікаў і гістарычных мясцін. Гэты дзень прызваны для таго, каб захаваць гістарычную спадчыну. І сёння мы менавіта ў Крыўскім замке распачынаем турыстычны сезон. Расказваем пра нашы паслугі, якія на працягу ўсяго года мы тут праводзім. Гэта экскурсійнае абслугоўванне, анімацыйныя экскурсіі, ноч музею. У гэтым годзе будзем праводзіць вечар кіно у Крыўскім замку. Ужо традыцыйнае свята, фестываль «Крыва на скрыжалях часу». А таксама у гэтым сезоне сумесна з Смаргонскім раённым цэнтрам культуры калектыў тэатральны «Смолт» прэзентуе новую паслугу ў Крыўскім замку. Гэта квест «Шэпат крыўскіх камянёў». Можна будзе таксама удзельнічаць, запісацца па папярэдняй замове на гэтую паслугу і цікава правесці час у Крыўскім замку. Па гэтаму будзем рады бачыць вас на працягу ўсяго года ў Крыўскім замку.